Вітаю, мінські монтажні гасла на сувязі. Я ведаю вам насрать, але все ж таки можете за меня крышечку порадоваться. Я адрамантаваў свое Рено. Покидаю Citroёn сегодня у Мінску, а сам выезжаю на моей лялечке. Я ведаю, что вам насрать, але все одно я вам распавяду, что же мне все ж таки зламілася. А причина усіх праблем з шчапленнем у меня, як атрымалася, не выціскны, а махавік. І все ад таго, што ён быў так дрэнна зроблены, з-за яго пачаліся ўсе гэтыя праблемы. А самае крыўднае, ведаеце што? Што гады 3 назад я ўжо мяняў гэта шчапленне. Ось, і не было грошыкаў. Не сказаць, што не было, а было іх недастаткова. Ось, і я махавік не набываў новы, а рамантаваў свой. Ось што атрымалася. І ўсё з аднаго махавіка прыйшлося комплектам мяняць усё шчапленне. Выціскны, кошык, карзіну, дыск шчаплення, і сам махавік. А ў цяперашні час гэта яшчэ даражэй атрымліваецца. Ну і вось што мы маем. Ну і вось як выглядае махавік. Вось дзе ён сядзеў на пярвічным валу. Усё разбілася ад таго, што ён быў несаосны, пабіла вал, прыйшлося там мяняць падшипнік. За гэта трэба сам дыск. Ну дыск я яшчэ пахадзіў бы, але справа ў тым, што ўжо на такім не паездзіш. Ён край злізаны ад таго, што кошык, калі глянуць на яго пялёсткі, яны пагнуліся. Гэта значыцца, што ўжо шоў не канкрэтны выціск дыска. Так. І атрымлівалася так, што ішла ўжо такая вібрацыя па кузову. Таму пад замену кошык, пад замену дыск і і сам махавік. Ось, і што датычыцца выціскнога, ось на ім манжэта лопнула, з яго выцякло тармазная вадкасць. Карацей кажучы, па пізде пайшоў і выжымны. А ўсё до таго, што калі я прыехаў 3 гады назад на СТА, сказаў, што трэба мне замяніць, карацей кажучы, яно мне па пізде пайшло першае маё шчапленне, ось, на якім яно прыехала. Быў яго час замяніць, і справа ў тым, што мне параілі, што не трэба набываць новы, бо новы тады каштаваў, менавіта махавік. Каштаваў там вельмі шмат грошаў. Мне сказалі, можна дарамантаваць. Вось я адрамантаваў і зноў папаў на замену шчаплення. А ўсё ж не таннае. Люк. Таксама люк. І гэта люк было. А цяпер будзе Сашка. Бо ні адзін спецыяліст, які рамантуе гэтыя махавікі, які б ён там не быў, які бы ён там не казаў, што зробіць ідэальна і на 100% будзе працаваць, не верце. Таму што як па заводу не зробіць ніхто. Там вельмі шмат пластыкавых дэталькаў. Ось. І справа ў тым, што на гэтых станках, якія яны там мантуюць там ці дзе-небудзь, дзе яны рамантуюць, ты не зможаш падагнаць так, як гэта робіцца на заводзе. І абавязкова будзе якая-нибудь там несаоснасць, неправільная балансіроўка і разаб'е вал, як і ў мяне. А за валам выціскны, выціскны гэта ў апошнюю, але першапачаткова кошык і дыск. Всё, камплект зноў пад замену. Таму, мае даражэнькія, я б вам раіў, ніколі не стаўце БУ запчасткі, нават адрамантаваныя. Лепей за ўсё набыць новае. Да, гэта вельмі нятанна, трэба выдаткаваць шмат грошыкаў, але лепей так, чым пасля зрабіць рамонт, а пасля рамонту яшчэ адзін рамонт. Вучыцеся на маіх памылках. Ад'ё. Здароўя вам і вашым аўтамабілям. Божачкі, як мякка працуе. Няма ніякіх дрыжыкаў. З першай на другую пераключаецца ідэальна. І трэця не барахліць. Божачкі. За столькі грошаў, канешне, куль яна не будзе працаваць.
Угу.